Ён разважаў над сваімі задумамі. Кунігас узгадваў падзеі мінулых гадоў. Найперш ён спамінаў зялёныя паморскія раўніны і бары, якія цягнуліся да самага сіняга варожскага мора. Іх прыгажун горад Мецлін, рыкасам якога тады з'яўляўся дзед Міндоўга. Гэта ў яго гонар і шанаванне потым Кунігас назваў свайго першанца, сына Войшалка. Менавіта ён, уладар паморскай Літвы, вучыў ратнай справе ўнука, пасля таго, як правадыр Баруся Рэнгольд займеў новую маладую жонку. Тыя бясклопатныя хлапчуковыя гады, паведзеныя ў сялібе дзеда, былі самымі шчаслівымі ў жыцці будучага Кунігуса. Потым памерла маці, і адразу пасля памінання
з неба паражаў усіх, хто яго гнявіў. Ягоны драўляны ідал прымушаў трапятаць сэрца тых, хто ўначы ступіў на яго паляну. Далей. За некалькі крокаў да грознага статуя стаялі две тоўстыя ахвярныя слупы. Адразу за імі бачылася ў скале цьмяная пашча пячоры. Хутка ля яе палыхнула вялікае вогнішча, выхопліваючы з цемны напружаныя твары жрацоў і іх прыслугі, сухарлявую фігуру крыві ў шэрай кашулі з высокім кіем у руцэ, з чырвонай павязкай на сівых валасах жрацоў тоўпіліся воі лютвы, сярод якіх вылучаўся іх статны куніхас. На яго твары заўважылася ўсхваляванасць. Але вось сукаваты кій старэйшага жраца Сутаргава падскочыў угору і стралой апусціўся на зямлю. З чарнаты пячоры выйшлі паўагалёныя маладыя жрацы. Затрубіў прызыўна рог, услед яму прастору агучыў густы барабанны пошчак. Акружыўшы вогнішча, жрацы распачалі рытмічна рухі з узнеслымі словамі да багоў. Яны выказвалі пашану і пакору ўсім сваім нябесным і лясным магутным заступнікам і абаронцам, на надзею Целевялю, Цеверексу,
выросты абароннай сцяной. Куніга штодня аб'язджаў на кані новабудоўлю, спешваўся, дапамагаў будаўнічым майстарам. Асабліва уважліва ён сачыў за ўвядзеннем абарончых вежаў і сцен. І калі прыкмячаў нейкую недакладнасць ці неахайнасць у працы майстроў, тут жа рабіў ім строгую вымову. Не на дзень будуем, усё жыццё нам і нашым нашчадкам тут цяпер стаяць і бараніцца ад ворагаў, і трэба будаваць і рабіць усё так, каб ніхто не здолеў адняць ад нашых веж ніводнага перамня. Там і зямля гэтая цяпер нашы навекі, навекі і будавацца будзем. Атрады вояў тым часам палявалі ў навакольных лясах на дзікай і іншага буйнага рагатага звера, лавілі ў рэчках, у азёрах рыбу, забяспечваючы ўсім харчам. Жанчыны гатавалі ежу, выраблялі шкуры, шылі з іх вопратку. На шчасце, першыя восеньскія тыдні, што надышлі, аказаліся сухімі і цёплымі. Калі ж ім нязмену прыйшла дажджлівая непагодзь, новы горад Кунігаса ўжо ўзвышаўся высокімі дахамі і вежамі над празрыстымі водамі рэчкі, і Міндоўг у здаваленні аб'язджаў разам з памочнікі Пернунаса на канях трывалыя абарончыя сцены паселішча. Як назавём наш новы горад Парнус? Запытаўся Куніга свайго вернага дарадчыка. Мо Мецлінам ці Скаловій, якую мы пакінулі? Напэўна, Мёду, але ж тут няма ніякіх скал, азірнуў Міндоўг. Шумлівы лясны краявід, за водамі рэчкі, адны пушчы, рэчкі ды азёры. Ды штодня узгадваць пра тыя куты, з якімі мы не па сваёй волі развіталіся, не вельмі прыемна. Дарэчы, як завецца гэта рэчка? Спыніў Кунігу свой позірк на празрыстых хвалях, што каціліся звілістай стужкай ад абарончых сцен у зялёны бор. Рута, здаецца, наморшыў лоб Парнус. Так казалі майстры, якія ўжо гаманілі з тутэйшымі жыхарамі. Вось і назавём наш горад Рутай. У гонар адважных рутэнаў, арконы, якія не здаліся на лістасць германцаў, але слаўныя, загінулі з мячамі